Ну, глядзі, мы з табой нарадзіліся ў пакаленні, калі беларушчыны ў элітах было мінімум, сярод селебрыці было мінімум, але яшчэ мы маглі пачуць мову на вёсцы, і мы как бы мяркуем, што нас как бы падштурхнула да беларушчыны вот эта вот натуральная беларушчына, вясковая. Але яна не суб'ектная была. Так? Мы самі захацелі ёй завірусіцца. Праблема вясковай беларушчыны ў тым, што яна не суб'ектная. Это простыя людзі гаварылі па-простаму. Яны табе нейкіх ідэалагем не выводзілі. І вельмі шкада знікнення гэтай праслойкі і вялікая трагедыя 90-х нулявых, што мы гэту праслойку шмат у чым згубілі, не ператварылі яе ў суб'ектнасць. Так? Але мы зараз маем іншае. Мы маем все-таки эліты, сярод якіх ёсць павага да беларускай мовы, ёсць беларускамоўныя селебрыці, ёсць беларускамоўныя СМІ, і гэта ўжо значна больш суб'ектнае, таму значна больш актыўнае ядро распаўсюджання беларускасці. Таму калі проста параўноўваць вот наша дзяцінства і цяперашняе дзяцінства, мне падаецца, у цяперашніх дзяцей унутры Беларусі больш шансаў захварэць на беларускасць, просто простое, што вот это вот тое, што выпраменьвае беларускасць, оно больш суб'ектнае. Ну, я зноўку тут хутчэй больш пазітыўна. Ну, ёсць свае рызыкі, выклікі, так. Зараз вельмі страшна глядзець як наступленне расійскай культуры, але агулам, ну, як бы зноўку, калі параўноўваць, мы ў лепшых пазіцыях цяпер. У нас ёсць больш інструментаў і рэсурсаў.